Дух Хельсінкі асвяжыў жнівеньскі Менск. Халоднае сонечнае ўзбярэжжа, караблі, паўночная архітэктура. Акварэлі фінскіх мастакоў Марка Лангбейна і Мікі Тэренена паказаў публіцы Цэнтр сучасных мастацтваў пры падтрыманні беларускай амбасады ў Фінляндыі. Марк Лангбейн родам з Латвіі, але малюе Хельсінкі, дзе жыве. Ён стварае працы хутка і часцей за ўсё з натуры, каб злавіць лёгкае і мгненнае ўражанне. Раньше бы, наверное, сказали, что это как стиль а-ля прима, то есть пишется за один прием. Но я его так не называю. Другие могут сказать, что это эскиз, этюд. Нет, это все-таки для меня это готовая, законченная работа. Ну, конечно, я стараюсь ее закончить в один прием. У Мікі Тэренена, мастака, які вучыўся ў Аўстраліі, а цяпер і сам выкладае малюнак, іншы падыход да акварэлі. У ягонай палітры толькі некалькі колераў, улюбёныя охра і ультрамарын. А пейзажы ён піша больш глыбока, разважліва, у чым яму дапамагаюць фотаздымкі. Вось такія розныя погляды на горад з халоднаю прыгажосцю. Они удивительно личные, они удивительно откровенные. Это произведения, которые напоминают, может быть, когда человек готов познакомить своих друзей, которые первый раз приехали в страну, не просто с городом, не просто с какими-то общеизвестными, общепринятыми достопримечательностями, но с теми уголками, которые важны именно для него. Прайсціся вуліцамі акварэльнага Хельсінкі і, магчыма, натхніцца на паездку ў Фінляндыю можна ў Цэнтры сучасных мастацтваў цягам месяца. Александра Дорская, Белсад. Яны ўжо аднавілі школу, у якой вышоўся пісьменнік. Цяпер парадкуюць тэрыторыю вёскі, а паралельна вучацца ствараць культурныя праекты. Валанцёры сабраліся ў Бычках на радзіме народнага пісьменніка Васіля Быкова на чарговы моладзевы летнік. Можа, тады возьмеце альбо вось гэта, альбо там Каця ж ёсць, паставіце Тацяне намёк? Летнік у Бычках адбываецца ўжо трэці год і сцягвае ўсё болей людзей з усёй краіны. Сёлета валанцёраў каля 30. Яны жывуць у намётах вакол адноўленай уласнаручнай школы пісьменніка. І хоць фізічнай працы хапае, ёй лагер не абмяжоўваецца. Каб людзі з моладзі розных рэгіёнаў могла паміж сабой пазнаёміцца, может быть, у будучым нейкія ідэі рэалізаваць, і гэта такая добрая магчымасць пазнаёміцца тым людзям, якія, может быть, у іншых умовах бы і не сустрэліся. Кірыл Стаселька прадстаўляе адукацыйны цэнтр Буцефал, мэта якога папулярызаваць нацыянальную культуру. Таму цягам усіх 6 дзён удзельнікі летніку між іншага сустрэнуцца з вядомымі рупліўцамі ды творцамі. Бычкі наведаюць літаратар Адам Глобус, журналісты Франк Пейшорка ды Павел Свердлоў. Праграма багатая, і можа і таму арганізатары не наракаюць на недахоп ахвотных прыехаць у летнік. Іх хапае. Ёсць нават і прагрэс у разуменні важкасці месца летніка і важкасці мэтаў. Раньше люди приезжали, они не понимали, куда они едут, зачем. Сейчас хотя бы половина, она понимает, что она здесь будет делать, едут с рабочим настроением. Будынак школы, дзе вышоўся Васіль Быкаў, адноўлены і выглядае гожа, дзякуючы менавіта традыцыйным валанцёрскім летнікам. А ідэі, якія ствараюць разам удзельнікі і арганізатары, маюць універсальны характар і могуць выкарыстоўвацца па ўсёй краіне. Зрэшты, і сама ідэя аднаўлення славутых і важных мясцін ужо годная пераймання і падтрымкі. Віктор Старавойтаў, Белсад. Боже, какие у вас прекрасные длинные ноги! Інтэрактыўны тым-тэатр з'явіўся ў Гомлі 1,5 гады таму. У рэпертуары эксперыментальнай пляцоўкі 16 спектакляў, а зала, якая змяшчае 30 чалавек, поўная заўжды. Днямі там адбылася чарговая прэм'ера «Жыла-была дзяўчынка», шчыры расповед пра цалкам ужо дарослых дзяўчынак і хлопчыкаў. Тыя праблемы, якія існуюць псіхалагічныя у людзей, яны ў такой гратэскнай форме, яны ўскрываюцца, і амаль кожны можа знайсці свае рысы ў гэтых персанажах. Падумаць аб гэтым, пасмяяцца з гэтага, але і штосьці ўзяць і да чагосьці прыйсці. На сцэне 6 цэльных жаночых персанажаў, гэта так званыя архетыпы: прынцэса, бойбаба, шэрая мышка ды бізнес-ледзі. Унікальная каштоўная рыса тым-тэатру – гэта інтэрактыў з гледачамі і парушэнне межаў сцэны. Гледачы такую адкрытасць вельмі цэняць. Можно после пьесы сесть и поговорить с актерами, что им понравилось в этом спектакле, что не понравилось, указать на ошибку. И это все обсудить с актерами. Актеры это очень хорошо принимают. Артысты тым-тэатру ставяць на новыя творчыя формы. Амаль што 2 месяцы паяўляюцца ў рэпертуары так званыя чытаклі. Нешта між традыцыйнай пастаноўкай і тэатральнай чыткай. Яшчэ адна цікавостка тэатру – атмасферныя пастаноўкі для невідушчых, каб кожны адчуў сябе роўным.
2 Оскара, 2 залатых глобуса, мора іншых узнагародаў, больш за 100 ролей, большасць з якіх стала культавымі. 75 гадоў адзначае сёння легендарны Роберт Де Ніра. Народжаны ў сям'і нью-йоркскіх мастакоў, актор вучыўся майстэрству з юнацтва, а старт стаў бліскучым. У 1973-м, выйграўшы кастынг у Фрэнсіса Форда Копалы ў «Хростным бацьку 2», за ролю маладога Дона Карлеона Де Ніра атрымаў першага Оскара і стаў зоркай. Зрэшты, гэта яшчэ і першы Оскар у гісторыі за ролю, у якой няма ні слова па-ангельску. Віта Карлеона Де Ніра гаварыў толькі па-італьянску. Потым былі «Таксіст», «Нью-Йорк, Нью-Йорк», шматгадовая супраца з Мартинам Скорсезе, «Бешены бык» і «Аднойчы ў Амерыцы». Вобраз ганстера-мафіозі як бы пераследуе актора, але і ў жыцці амерыканец італьянскімі каранямі пацвярджае свой імідж змагара. Яшчэ гарачэй пра прэзідэнта штатаў адазвалася яшчэ адна зорка каралева поп-культуры Мадонна, якая учора адзначыла 60-годдзе. 40 год на сцэне і ў сцяж выбітнай форме. Паводле кнігі рэкордаў Гіннеса альбомы Мадонны прадаліся ў колькасці больш за 335 мільёнаў экземпляраў. Сусветныя дэмы моды натхняюцца адважнымі вобразамі Мадонны, а яна кіруе шоу-бізнесам і натоўпамі фанаў з тварам невіднай дзяўчынкі, як быццам бы проста гуляе ў мяч на двары ў штаце Мічыган. Ольга Гордейчик, новины культуры.